край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў. Што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе лясы бары гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Гэтых махаў безгранічных, балатоў тваіх азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, дзе вясной лугі цвятуць, дзе шляхом старым бярозы адзначаюць гожа путь. Вы уже ведаете, дети, что завітали вы у дом-музей великого белорусского песняра Якуба Коласа. Музей наш незвычайны. Чаму? Бо ён месціцца ў доме, дзе калісьці жыў Якуб Колас. Вось у гэтым катэджы, дзе знаходіцца музей, Колас пражыў свае 4 апошнія гады жыцця. У 1956 годзе ён памёр, і праз 3 гады у 1959 годзе адкрыўся музей Якуба Коласа. Ну, там, дзе вы вось распраналіся, дзе расчынялі дзверы, дзе рэчы свае вешалі, ведаеце, хадзіў калісьці сам Якуб Колас. Ён таксама там адчыняў тыя дзверы, і на тыя ж кручкі вешаў свае рэчы, і госці, да якія яго прыходзілі, таксама карысталіся. Мы там нічога не мянялі ў прыхожай, так усё і засталося, як было пры жыцці Якуба Коласа. Я думаю, што вам ужо сказалі ў школе, што ў гэтым годзе у Якуба Коласа юбілей. Яму спаўняецца 120 гадоў з дня нараджэння. Якуб Колас нарадзіўся ў 1882 годзе, 3 лістапада, у вёсцы Акінчыцы Стаўбцоўскага раёна. Покой належал Михаилу Константиновичу. Вы сможете с ним познакомиться, если сегодня до нас пришел в гости. Значыцца, бацькі Коласа былі сяляне, ён з сялянскай сям'і. Там жа ён першыя веды атрымаў, вучыўся ён у дырэктара, у хатніх настаўнікаў, вось не так, як цяпер у школу хадзілі дзеці. Тыя вёскі, дзе Кола жыў, у лесе знаходзіліся, школ там не было. Сям'я у бацькоў Коласа была вялікая, усіх 13 дзяцей нарадзілася. Правда, 4 памёрла, 9 у жывых. Вось у Якуба Коласа было 8 братоў і сясцёр. Ну, а потым ён падрос і ў школе вучыўся, у вёсцы Мікалаіўшчына, гэта таксама радзіма Коласа лічыцца. Ну, толькі не так, як вы 10 гадоў, 11 вучыўся, ён толькі 2 гады ў школе вучыўся. Ну, а крышачку яшчэ пазней ён вучыўся ў семінарыі, закончыў ён Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю і працаваў настаўнікам. Так што Колас быў не толькі пісьменнікам, быў ён яшчэ і настаўнікам. Ну, а потым, вось, пасля семінарыі ён жыў ужо не ў Стаўбцоўскім раёне, а ў Пінскім раёне. А пасля Пінску ён быў у Расіі 5 гадоў, на радзіме не было яго тут. Калі ведаеце пра рэвалюцыю, з 17 па 21 год не было Якуба Коласа на Беларусі, ён быў у Расіі. А з 21 году Колас пасяліўся менавіта у Мінску. У Мінску Колас жыў з 1921 году, да апошніх дзён жыцця.
1928 годзе стварылася Акадэмія беларуская, і праз год у 1929 годзе Якуба Коласа выбралі віцэ-прэзідэнтам нашай беларускай акадэміі. І амаль 30 гадоў з 1929 года до 56 до апошніх дзён жыцця Колас быў віцэ-прэзідэнтам нашай акадэміі. Ну і нашу акадэмію ў час вайны з Мінску завезлі ў Ташкент. Там не было немцаў. Ну, Ташкент, дзеці, гэта наша краіна была, Савецкі Саюз. Ведаеце такую краіну? Да. Вось. Тады это была одна краіна, і, значыць, акадэмія беларуская працавала ў Ташкенце ў час вайны. І Колас там як віцэ-прэзідэнт быў. Калі закончылася ў 45-м годзе вайна, то Колас хутчэй вяртаецца на радзіму. І менавіта ён пасяліўся вось на гэтым месцы ў 45-м годзе. Толькі, канешне, не ў гэтым катэджы. І уявіце, што вось за гэты стол садзіўся Якуб Колас, калі быў жывы, пісаў свае творы пасляваенныя. Ой, я видел такое. С фишечкой З ім пасяліліся таксама ў той хатцы два яго сыны. Не было ўжо пасля вайны некаторых членаў сям'і Коласа. Па-першае, яго сына сярэдняга Юрку, якога звалі, не было. Ён загінуў у 1941 годзе пад Смаленскам. І жонкі яго, Марыі Дмітровны, таксама не было, дзеці, з ім. Таму што Марыя Дмітровна памерла ў канцы вайны ў 1945 годзе у Крамлёўцы, ў бальніцы. Можа, нагадаем дзіцячыя творы, якія напісаў Колас? Не хочаце нагадаць? Нет, какие? Мы что нагадать, да? Ну, я вам нагадаю. Хочаце? Магчыма, вы чыталі такі верш. Не сядзіцца ў хаце хлопчыку малому, кліча яго рэчка, цягнуць санкі з дому. Чыталі такі верш? Або такі: уцякай, мароз, дзядуля, чуеш ты, стары ці не? На паворках гулі, булі, песні, чуецца вясне. А яшчэ такі: міжалешын кустоў, дзе пяе салавей, і шуміць і грыбіць срэбразвоны ручэй. І гэтак далей. Ну, яшчэ, магчыма, чыталі такую казку «Рак-вусач». Ну, пачнём мы казку так. Жыў ды быў на свеце рак. З доўгімі вусішчамі, з чорнымі вачышчамі, зыркімі лупатымі, шырачэзны ў шыі, клешні во якія, а як вусам павядзе, страшна зробіцца ў вадзе. І гэтак далей. Вось гэтыя вершы вы чыталі, і апавяданні, і казкі чыталі малымі, а пойдзеце яшчэ ў старэйшых класах, будзеце вывучаць далей творчасць Коласа, таму што, ведаеце, ён пісаў для ўсіх узростаў, і для малых, і для дарослых. І Сымон Музыка, і Новая зямля, і трылогія на ростанях.
кабинету почнем, Теня. Ласка, значит, ну, вот это, тут кабинет брата моего, тут он працював і знаходився. Ну, речі трошки переставлені, але ну, все-таки нагадують увогуле ту обстановку, яка існувала при житті Колоса, і коли ми тут жили. От, тут же і прийомничок був, і машинка стояла. Ну, шафа это, по-моему, была у меня, но это не важно. Ну, а тут мой кабинетик был, ну, вот стол той был тут размещенный. А вот это обстолевание, это с першего поверху, там, где была столовая. Ну, а ранее до этого дома, коли тут старая хата стояла, так само много было наведвальников. Была печка с кафлею такой, не глазурованной. Вот. И там росписи робили наведвальники. По-моему, початок поклав Городецький. И он, здається, так написал: «Внимая мощным жизни гулом, сын Белоруссии, друг России, живи так долго, чтоб Джабула в борьбе с полетом дней осилить». Ну и других. Липатова я помню, других я уже не памятаю. Это академика нашего, вице-президента. Так, хоть я и не хожусь в пророки, но знаю, что же говорить, что Колос вечно будет жить. А я прочитал все эти строки. Хоть я и не хожусь в пророки, но знаю, что же говорить, что Колос вечно будет жить. Ну вот, а тут уже меморіальний кабінет, так і все тут було раніше, так і зосталося, і ти ж і годинник, і барометр. Ну, здається, не цей барометр Колос виносив однойчі на двор, коли пішов дощ, довго дождю не було, вот, а він сердував, хотів, ну, землі треба дощ, і, ну, і так уже, може бути, чарку випивши, понес, вот тобі, хай тебе намочить дождь, что ты не показываешь участие дождю. Ну и тут же были его и рукописи, прилады все эти письмовые. Описал он, звучайно, только пером 86-м. Это вот его было обставлено. Ну, а почерк ровненький был, это уже тут, видать, хворые опошние эти, что это письмо. Скринка была, значит, з тими самими квитанциями о пересилці грошей, ну, тим людям, які просили, бывали допомоги, там где-то больше на 100 тысяч, по тим часам, это великие гроши были перелічені. Но тут приемничек стоял там у его, есть он, Теня заховался, Теня, тут ее тоже немає, там. А, вот, это стоит, тут другий приемник стоял. Вот так что он тут, была спаленка его, а тут кабинет. Ну и шафа с книгами. Книги в большости свои подарованные людьми. Ну и так, конечно, опошние годы Колос адчуваўся вельми одиноко, хоть мы и приходили до его. Вот, и все-таки один адчуваў вельми одиноким. Ну, а тут был балкончик, куди інший час виходив. Да, и были его киочки, палки, и он любил сам. И там еще в музее есть вырезать вот что-нибудь такое с груши, как все-таки можно было ходить уже с допомогою киочка. Бо у апошнія гады ён вельмі хварэў запаленнем лёгкіх больш 25 раз і з нагамі кепска было. Но это, магчыма,
тому, что он усё жыццё курил. Он говорил, что 6 годов почал курить. Курили там березовый лист, еще такое, тытун, там всякую ерунду. Ну и, конечно, это сказалось на здоровье, и уже у конце життя, ну что, с метров 100 пройде, и уже треба присесть, ноги наливаются якби свинцом, тяжко. Поэтому так уже у лесе, коли я апошні раз з ним ездил, перед тем, як ездил на спартакиаду, у лесе так он походить, ну, машины подъезжали, после присядя на хвойце, посидеть, и после и снова. Ну, грибы любил сбирать, и меня тягал все життя, можно сказать, за собой у лес. Ну, а зимой, еще раней, так стежки прочистить пройде, это перш за всех, чем кто-нибудь. И еще и дров принесе, ну, я кажу, ранее, довоенные часы. У хату, у печку, да кожу маті своих сынов старейших ущувала, что ж вы, батька, приносит дрова, вы же такие здоровые, что вы не можете. Ну, а ты принес, и дякую. Вот так. Было, ну. Вот тут мне с батьком притягнули с ботаничного сада дуб, там стоит, он 4. Ну так и он уже ходил, его поливал азотными удобрениями, да перебольшил, и это листики завяли его, так он уже после так переживал, что будет с дубом, отливали водой, ну, одышел, и самый могутный дуб зараз. За своим рабочим столом Якуб Колас помер от сардэчнай недастатковасці. Калі яго не стала, то вядомы беларускі паэт, яго завуць Сергей Граховскі, пісаў вялізны верш, у якім 11 слупкоў. Конечно, прысвяціў ён памяці Якуба Коласа. А я вам просто хочу пачытаць з гэтага верша 4 радочкі, каб вы уявілі той час, як перажывалі людзі, калі не стала Якуба Коласа. Сягоння журацца бары на Беларусі, прыбіты сцежкі кроплямі расы. Замоўкла песня на шырокім лузе і падаюць на пожню каласы. Сумна стала, правда? Да. І вось тыя людзі, якія бачылі пахаванне, расказвалі, што плошча была ўся забіта людзьмі, якія прыйшлі з ім развітацца. Ім не было места, ім было цесна, а яна не малая. Вось уявіце, колькі людзей хацелі развітацца з Коласам. Між нил дорожкою слепою іду я мерною ступою і разглядаюся кругом. Под ясно-синею страхою, чиюсь дбалою рукою збудован мне просторный дом. Утульнув им, добрав им полно, и всюды мудрости безмолвной видна спрадвечная печать. На ветровеях нібы волна плывуць хмуринки так чароўна. Куды плывуць? Чаго маўчаць? Унь там рачулка срэбрам літым бяжыць па жолабе размытым, і цэлы свет жыцця нясе. А луг зялёным аксамітам, венкамі кветак апавіты, разлёгся ў роскашы красе. Дубы, сябры мае самоты, увыси небом кнуць узлёты, сукі раскінуўшы вакол. А колькі згоды і пяшчоты у тых пясках, што пазалотай, вакол баркоў ляглі надол. Як много волі і разгону, як много песень, шуму, звону, дзе не паслухай, не зірні. Свае тут звычаі, законы, і ў кожнай песні свае тоны і свой адбітак глыбіні. Іду я, дом свой аглядаю,
ды сам з сабою разважаю. А на душы такі спакой. І песня нейкая жывая у дружны тон адзін спявае, і з гэтым небам і зямлёй